Пра што гаворыць птушыны клінапіс на снезе белым, нібы пергамент, пра што яліны крэсляць галінамі, даверыўшы воблаку свой тэстамент? Пра што вы, поле, сцяжына, камень, пра што імгненна, пра што вякамі адбітак, водгулле, рэха, след? Калісь аднойчы я стану вамі, тады спасцігну ваш альфабет. А ведаеш, я вычытаў у архітэктурнай энцыклапедыі, што ў Мазыры было ажно 5 каталіцкіх кляштараў. Унікальная з'ява. Што это на мяжы з Расіяй. На мяжы з Расіяй і 5 каталіцкіх кляштараў. А ўвогуле гэты горад я ведаў зусім іншы. Ён жа, бачыш, стаіць на пагорках, на ярах, і гэта дыктавала яму, у прынцыпе, стылістыку рэгіянальнай архітэктуры, таму што акурат уздоўж гэтых яроў і ішлі вот такія вулкі, застаўленыя вельмі характэрнымі камянічкамі. Бачыш, от накшталт гэтай. Ніз мураваны, а верх драўляны. Праўда, яна дужа спрошчаная. А тыя былі вельмі багатыя, вот уяві, рэзь такая, ліштвы разныя. Ну і аднойчы я прыехаў, і фактычна гэтага горада ўжо не было. Нічога не схавалася. Спляжылі фактычна за адзін год. Вот, дарэчы, на гэтым месцы стаяў унікальнейшы драўляны кірмаш. І ад яго ўздоўж ракі таксама ішла такая вузенькая вулка з такімі камянічкамі, ўсё было надзвычай. Промежак этой закласти можно все, да? Это вот фанера и все, да? И тут можно у покот валяться, Той як будзе, да. пожадаешь. Ну, такі Хоть валетом, хоть в обдымку, як хотите. Ну, цудоўна. Не, я просто не, ну, чакаў, но это мяне Класіка, моцна пане, ўразіла. Да, это в Беларуси всех ураживает. Ну, так а што ж? Это с полночи пригнало. Это на полночи это шараговая Не, так, рэч. просто Шараговая. выдатна, што хоць у Нічога нас там. хоць адзін калега мае рэч. Вось бачыце наперадзе гэты буй. Мы павінны яго оставіць злева. Вот, напэўна, так. Ну я ж вам казаў, Ну, это што вот это, мотыль этот, так? Ясно. Толькі праз гэтую. Гэта ёсць паруса бабочкой называется. Это робіцца пры ветры папутным. На нашых рэках практычна немагчыма пад ветразамі хадзіць. Яны такія звілістыя, такія яны, Ну, я... ну, Цяжка кіраваць. 500 метраў прайшоў, А, ну, тут ось, не і настроіцца. вецер насустрач ідзе. Разумееш? Яшчэ 100 метраў прайшоў, зноў па ветру прайшоў так вот. Это немагчыма просто. Вот, большасцю пад маторам. Нібы з палону, з даўняе віны, пакутны шлях мае асіляць крокі, І я вярнуся да цябе здалёку, як бежанцы вяртаюцца з вайны, хоць у мярэжах шчаснай даўніны не адшукаць таго, што час панішчыў, так бежанцу на родным папялішчы хіба што згадкі знойдуцца адны, ды ўсё ж ратункам бежанцу яны. Тресними курсами. Когда в Наровлю? Сегодня. Это то, что нам нужно. Нельзя постолько гонять двигатель на холостых. Так, 56, 55. Это что, блядь, рентгены? Другое уже самое. А, вымерение, может, другое. Вымерение другое, 55. Нормальный гидрофон. Это нормально. Да. Ну что, тогда пошли? А там панская усадьба Горватов. Ну. Тоже старина. Раньше Где был. вот такое? Да, прямо пройдете, посмотрите по правую сторону. А потом был интернат, наверное, интернат был для детей. А после радиации расформировали, осталось здание. Ну, оно в запущенном становится? Ну да. Нет, мы любим эстетику запустения. Ну там пристройка есть, пристроили столовую и спортзал. Когда интернат был, делали пристройку. Ну, Вот, а основное само здание осталось. Вот он, Чернобыль, абсолютно все закинутое. Натуральна, што пры іншай сітуацыі это было б і патрэбна, і запатрабавана. А зараз это все кінута, рынута, нікому не патрэбна. Абсолютно. Як і гэта. Ну, гэта, відаць, і раней было не патрэбна, калі яно ў такім стане. Парадокс, таму што з гэтага можна рабіць супермастацкія праекты, але ж якім коштам? Нармальны грамадзянін разумее, што мы спакойна лепш бы абышліся без усякіх канцэпцыяў ці, наадварот, лепш бы мы тыя канцэпцыі прыдумлялі. А тут нічога прыдумляць не трэба, тут всё на месцы. Калісьці я быў куратарам выставы, якая мела назву «Беларуская Атлантыда». І вось тут, куды ні глянь, гэта і ёсць беларуская Атлантыда. Дык гэта мы толькі на подступах. Это мы пакуль што ў так званай чыстай зоне. 92. Тут ёсць. Тут я вот першы раз замераў, 119 было, а зараз ужо 90-88. Вот он накапливал, 89, 91. Реально едет под 90 тут. Где-то реально так и будет, потому что дрэва Бачыш, накапливае. Яка розніца? 0,12 на пяску там і тут. Колоссальная розніца. Как вам тут живется, расскажи. Нормально. Ну как, тут кажуть, у вас радиация некая есть. А, ну да. Ну и что тут вы робите здесь? Ничего. Это, ее что, едят, что? Не. А? Ну як? А я здоровье твое як? Нормально. Ну, вы мне расскажите про историю этой альтанки. Что это за альтанка? Что она тут стоит? Что я поставил, скажите? Ведаете вы? Вы тут? А вы тут живете? Да. Да. И вы живете и не ведаете, что это такое? Хлопцы, это никуда не годится. Ну як же так? А. Як же так? Вы про свой город отрималися, нічого не ведаете? А? Чому? Ви вам не цікаво все это? Вот где вы, окромя средней школы, где вы еще занимаетесь? Нигде. Нигде? Значит, вы никем не хотите быть? Тракторист. О, великая Мара, да. Добраноч, шепча Господ над сонным краем, Добраноч, душа моя тихо, за им повторяя. Ой, як ты за дзень натамілася, милая, нават кругі пад вачыма, добраноч, айчына. Спачніце, азёры прыціхлыя, рычы ад толава нарач, добраноч, добраноч, бары і дубровы і пушчы, як вы я таксама пад ранак, добраноч, зямная господа у засені Бібліі, Торы, Карана, добраноч, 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 і хай не бракуе нам сілаў адно аднаму перад сном усміхнуцца. Добраноч, дай Божа, каб заўтра на раніцу ўсім нам прачнуцца. Поедание рыбы – это метафора мастацкая. Да, ведь, да. Помните, это было, фильм была за покаяние. Рыбу есть. Только в рот и так вот руки и рыба. Ну что, панове, как говорится, отзначим сегодняшний Первый день. Так. Первый переход наш Так. сегодня. Ну, але ўражанне ўжо ёсць. Па-першае, это Нароўля, ну, такое мястэчка для мяне трошкі такое гумарыстычна-фальклорнае з дзяцінства. Это быў бы час, там можна мне цэлую выставку было б зрабіць з аднаго З аднаго палаца. месца. Потому что, па-першае, это шыкоўны комплекс і адначасна это сведчанне, ну, такога запусцення, якое толькі, здаецца, у нас і бывае. Таму Совок што неумиручий. І Таму побач што- гэты сучасны гэты будынак, да, школа гэта. Прошлись эпоха вандалов и растоптала такую великую могутную культуру. А мы вырасталі ў трушчобах. О, нішто сабе юшка. Дарэчы. Замеры. Только вышли с баркаса нашего 0,19. 0,11. З Олегам патрэбна. Да. На беразе. Да. Только мы пошли в парк, уже 119. Так, павялічылася. Да. Только больше с асфальта 50, 45, 50 вот так. Под 60. Это Ну, не гэта, забываем, что мы у чыстым городе, так бы мовіць. да, гэта не зона. Город не Это не отселенный, зона. это не Не, так тут уже добирать никому нельзя. А это живой эксперимент над живыми людьми, які протягивается по сегодняшний день. Зрэшты, я быў у першыя дні прамым удзельнікам эксперымента, таму што здарылася так, што мяне паслалі ў камандзіроўку акурат у Веткаўскі раён. Я шукаў таленавітых дзяцей. Я 2 дні быў у Гомельскім раёне, у Добрушскім і у Веткаўскім. У 86-м годзе? Так, я быў Тыя акурат дні самыя. у 27-го, 28-го. Вось, я, правда, не ведаў, чаму мне так галава кружыцца, чаму мне так спаць хочацца моцна. Я памятаю, як 28 ці до 29 я прыехаў у Гомель, і я ледзьве дапоўз да гатэля Гомель каля вакзала. Я там зняў нумар, і гадзінаў 6-7 праспаў, ну, а пасля таго паехаў ужо ў Менск. Так што я сведка жывы, што, дзякую Богу, пакуль што сведка таго Першым прыняў на эксперыменту. грудь. Так. Ахвяра, не сведка. Я заўважыў, што пакуль маляваў, шмат дзяцей да мяне падыходзіла. Ну да. Да, всім падабаецца малюнак. Я размаўляў з імі, дыскутаваў. Ось. І ведаеце, нейкія заўважыў, хударлявыя, малыя нейкія, пытаюся, в які клас перайшла? У 8-й. Ведаеце, а выглядае як пяцікласніца. Пытанне, конечно, не даследавалі абсолютно, значит, і таму у тым жа небяспека, што не даследавалі, ніхто цалкам не ведае, як яно можа ўплываць рэальна, вялікія дозы, малыя дозы. Рано толькі тое, што яно ўплывае і ўздзейнічае негатыўна на арганізм чалавека. Это однозначно. Як цяпер не тлумач, а выходзіць усё і банальна, і мелкае. Мы як пчолы, што маем у выніку разрабаваныя соты, на гадзінніках роспач паказваюць нам звар'яцелыя стрэлкі, і паводле канону цярушыцца ад панядзелка да панядзелка дробны дождж на ўцеху заўсёднай беднай басоты. І, напэўна, дарма вінаваціць абставіны, лёс, прыроду, што на дробязі мінусаў распадаюцца нашыя плюсы, што ляцяць у Егіпет тутэйшых шпакоў і буслоў чароды, і збіраюцца ў вырай апошнія цёплалюбівыя беларусы. Што ж, няхай спадарожным будзе ім ветер, а клопат вышні долю вышые ім залачоную ніткай, ці хоць бы срэбнай. Ну а мы зімаваць застаемся тут і тлумачыць лішняе, што камусьці вясною шпаковы буслоў сустракаць патрэбна. Только не все сразу на трап. Можа, зойдзем на гору? Да ну, прадзірацца праз гэтыя хмызы, там жа мокрае ўсё. Да галавы мокры будзеш. Добрый день! Что вы вот сидите, чекаете? Что вы? Чекаем? Что вы? Да. На воздух вышли, жара была. Жарко теперь сейчас, погода хорошая. Так вот вышли посидеть. Вам подобается эта погода? Але дождик. Мы всякую любим. Держи здоровье. Здрасте. Добры, добры. А як у вас тут з радіацією? Мы до ей привыкли, так нам она, я не Не могу. звенит? Она же не пахнет, Ага. ничто, ніякого. Так мы так и... Или она есть, или нема, мы не разбираем. Слухайте, а людей выехало адсюль ці? О, Багато, да? Почти это осталось, мой человек, если нас, коренных. Ну. Так мой человек 50, а мой того не. У нас же он дома позака, он дома, все ж позакапывали. То есть, Все позакапывали. Позакапывали? Да, вот аж закапывали. За радиацией. Да. А была великая вёска, да? Очень. О, вы знаете, Ну, кольки жихаров было ранее? Кольки жихаров было ранее? Колькі жило? Больше як 300. 300 жахаров ці дворов? Дворов, Дворов 300. дворов, Не Так. блытайте жахаров. очень. А сейчас сколько осталось? А же сейчас, может, 120, может, 100. Это уже с теми и с наезженными. Вы живете одна сейчас? Одна. Ну, як по хозяйству? Что у вас хозяйство есть? А что у меня по Только хозяйству? У может, меня по хозяйству был собака, волки съели. Тут волки. І што, волки ходять? Да. Там хата, як ми називаємо хата, дом. Он уросший у такі кусти, його не видно там, що він є, той дом. І в тому дому волчиця, у середині там, як ми називаємо, печь така. Под печку. Под печью то и, говорят, вывелась. У меня был собака, а у Ох, ее мама малые собака. эти волченята есть. Так она волченятам занеся собаку или два, да уже они молчать. Що це такий плот? А это предпринимателя здесь дача. Так. Он тут не живе, певно. Нет, еще там дальше. Не живе? Ну так, живет, как сказать, приезжает. Там еще один тоже предприниматель. Так нешта на Чорнобильській зоні коттеджі себе побудували. Что кому? Ти погляди. Розкошні хлопці. Ну так, Я б не рискнув. ну уяви, такі. Предпринимателю куда ни деньги. Ну что, купил землю, да и огородил. Не, ну это колоссально, разумеешь, Чернобыльская зона. Кому скажи, что Чернобыльская зона. Так погляди, який плот. У Мінську таких нема. Ну, такие Ну. дахи робят. Погляди. Ну, коридор такой. Коридор смерти. Треба подивитися, можна буде халтуру запросити. Плотом з писателями. Ходило. О, бач, лавку нешта правильно зробив. Ой, цуд які, а, хлопці. У 88 годі, коли я переганяв свою яхту з Гомеля до Пінську, бачив з води все це, я бачив гэты кинутый город, коли так балконная дверь отчинена, да, и так вот гардина, эта штора там завернутая такая все, краны портовые лежать на боку, потому что за ими никто не наглядав, яны валились просто, ржавые. И за весь час на березе убачив только одного человека, солдат, стояв, нешта у машину воду закачивал. Машина такая цистерна, и он этой повязкой. За весь час по всему на протягу всего города один человек был. Дальше все. Это жудасный был стан, конечно. Назирал ось так, значит. Але малявать это я ничего ну что. Я у свой час зрабіў дзве серыі, якія сведама былі прысвечаны чарнобыльскай тэматыцы. Праўда, іншая Першая была выключна чарнобыльская, ну, правда, это яшчэ ў іншай, скажем, рэчаіснасці, можна сказаць, это быў яшчэ той перыяд, ранейшы. А вось другая серыя, «Краіна забыцця», это, конечно, уже была значна глыбей узятая тэматыка, это менавіта вот занядбанне, таму што тое, што мы бачылі у палацы у Нароўлі, безумоўна, это Чарнобыль куды больш глыбокі, чымся Чарнобыль, ну, канкрэтны, так? І калі мы паедзем па ўсёй Беларусі, мы столькі знойдзем праяваў гэтага Чарнобыля. Это ўжо, як кажуць, тое, што мы абагульняючы называем Чарнобылем, а практычна это было задоўга да этого Чарнобыля. Вынішчэнне нацыянальнай спадчыны, занядбанне. Ну, вось у тыя часы, калі я да гэтай тэматыкі. Галоўнае, што мэтанакіраванае вынішчэнне. Ёсць простае шчасце упасці на юны мурог, на ўзмежжах турботаў, на ўзбочынах тлумных дарог і ў роднае неба душой патануць і вачыма, і роўняю стаўшы мурашцы рамонку траве, падумаць не страшна, што некалі ўсё ж пазаве усіх нас дадому нябесная наша айчына, і з вуснаў злятае, і чуюць мурох і мураш, ойча наш. Як вы цвет звалася, хто ведае? Ломачи. Это вот это ломачи? Да. У мастацтве эстэтыка запусцення, яна заўсёды была папулярнай. Мастакі заўсёды любілі маляваць разбураныя храмы, нейкія ідэалістычныя краявіды. Ну, аднак жа ў гэтым выпадку гэта ненатуральнае запусценне. Ну, скажем, як вот стары чалавек, вот калі ён натуральна састарыўся, гэта можа быць прыгожа. А калі чалавек, напрыклад, змучаны нейкай цяжкою хваробай, то гэта наўрад ці можа быць прыгожым. Так і вось і з гэтымі краявідамі. Гэта змучаная зямля. І шукаць для сябе вот нейкай эстэтычнай вартасці я, відаць, і не буду. І я ўжо сумняваюся, ці ўвогуле я намалюю нешта. Бо, канешне, апроч трагедыі я зараз не бачу ніякай эстэтыкі, ды і ўвогуле, калі ты сузіраеш трагедыю, то пра якую эстэтыку ты можаш думаць? А тым больш, што гэта трагедыя фактычна мая асабістая. Мая малая радзіма, ну, зусім недалёка адсюль. І таму я разумею, што я страціў, ну, сваю родную зямлю. Думаю, што на Рогах гэта вырабляюць. Дзе? Яны могуць іх вырабляць і ў Менску, але з Ты ж які таксама, матэрыял? Ты перакананы, што ты ў Мінску есть, і адкуль это кшталт? Агульна вядома, што забруджанае Томаты, мяса, огурки мясцовые. Забруджанае мяса, збожжа, все перамешваюць з чыстым, Дзеліцца на ўсё даводзяць стороны. да нейкай нормы, быццам бы дапушчальнай, да? І ідзе спажыванне. Это ідзе, хлопцы, працяг палітыкі знішчэння Беларусі. Это вот все политика одна, все политика одна. Ну вот яшчэ одну АЭС займеем. Вот і будзе працяг. Это добьют Беларусь. З аднаго боку, глянеш, там у Чэхіі дзве станцыі, там, ну, у любой краіне яны ёсць, і без гэтага нібыта і абысціся немагчыма. Это альтэрнатывы сапраўды цяжка знайсці, бо это ўсё ж такі, як ни круці, это найболей танная энергія і найбольш эфектыўная Это не так. энергія. Не, пачакай, Гена, но разумееш, ну, як ни круці, ну, ў Нямеччыне это, ну, 2-3% это Отходы ветракі. полечить, где их заховывать потом, это тоже все выливает. Трэба добра гаспадарыць, каб былі грошы на пакупку электраэнергіі, на набыццё. Мы ж шмат чаго купляем. Чаму мы не можам купіць? Так давайте да размаўляць, што это за эканоміка. Ці будуць это адпаведныя матэрыялы выкарыстаныя, ці не ўкрадуць это палову таго цэменту неабходнага ці бетону. Бо мы ж ведаем, у нас абсалютна савковая яшчэ псіхалогія ў нашых будаўнікоў, да ўвогуле ў працаўнікоў. Это, кажуць, Да і людзей. Хутчэй купіць крадзенае за палову кошту. Тут я пра іншае хочу сказаць. Разумееш, з аднаго боку можна і пагадзіцца, што альтэрнатывы няма. Але Нет, тут есть плюс и минус, як хто бярэ на сябе адказнасць, разумееш, хто прымае рашэнне, як прымаюцца рашэнні? Это можно У цывілізаванай дзяржаве вядома, хто прымае рашэнне і хто гэтым займаецца. Калі это, як расказваюць у Акадэміі навук, за 15 хвілінаў было прынята рашэнне. Ніякай альтэрнатыўнай думкі не Падаваць было АЭС? пачуць. Так. Ну, не ведаю, наколькі это дакладная інфармацыя, но я кажу, Ну, они побудуют за 15 минут. ніякай альтэрнатывы. Як на партсабранні. Так, ніякай альтэрнатывы. Ну, Вырашаліся. так, ёсць мнение, это называется. І прапануецца это мнение падтрымаць. І калі, скажем, такім чынам это будзе рабіцца, то нам не пазбегнуць чарговай трагедыі, натуральна. Іншая справа, што ёсць цывілізаваны кантроль вельмі. Які кантроль? Ты на выбарах паспрабаваў кантраляваць? Паспрабаваў. Ну і ведаеш, што за вынік? Дарэчы, пра выбары. Позвонила мне теща вечером з Гомеля. Кажа, пайшла галасаваць. Гляджу, Олег Евгеньевич уже прагаласаваў. Олег Евгеньевич — это мой нябожчык тесть, якога 5 гадоў уже не было на свеце, а ён прагаласаваў, распісана всё. Такі будзе вынік і за кантролем за будаўніцтвам і эксплуатацыяй АЭС. Ну, я вот, на жаль, рос далекавата ад ракі, да Прыпяці 20 Больш кілометраў. Калісьці была, дарэчы, выдатная рэчка, Бобрык, яе выпрасталі ў канаву. Ну, у нас тоже. Курычанка рэчка была, кажуць, што просто Зерки такие классные. Так, там. это все И рыбы выпростано. прорва было. Ну, это вот калі осушали болоты, зрэшты, Ну. вот это все рэчкі Закапывали пасправлялі. грошы за І, дарэчы, яны вялікую шкоду нанеслі і Прыпяці, бо расказваюць, што яна зусім была там непараўнальна больш паўнаводнай. Вось, таму што яна і жывілася, уласна кажучы, з балотаў, з гэтых ручаінаў. З Прыпяці, вы ведаеце, што яны зрабілі там вот, у рэгіёне Пінску, да? Яны спрамілі русла. Ну, Недзе старыкі пооставляли и прорабілі так прорва, это все, знаете, зусім другая экология, зусім другая. Натуральна. Рака — гэта натуральны арганізм, разумееце, натуральны арганізм, который жыве по сваіх законах. Не, так ён жывы арганізм, Вмешаўся натуральны. чалавек, спраміў все это, вось нам будзе бліжэй даехаць туды, як бы уже у нас чалавек і сказаў, што праз 20 год будем пры камунізме жыць. То есть это вось уварванне в гэтыя натуральныя працэсы все вось прыводзіць да чаго? Да вось да гэтай, да Чарнобыльскай катастрофы. Не, так яно ж уварванне не толькі вот у рака, а в прынцыпе ў любы натуральны працэс дае заўсёды адмоўныя вынікі, ці гэта культурны працэс, ці это экалагічны працэс. А вот што да рэк, я сапраўды з тымі людзьмі кантактаваў, вот якія выраслі, жыццё пражылі на рацэ. Асабліва тыя людзі вот старыя, якіх уже і няма, то это абсалютна сакральныя адносіны да ракі. Я вспоминаю деда одного, дед Кузьма был такі, там сябра майго бацькі, нейкая далёкая родня, і вот ён жыў на Прыпяці. Ну, слухайте, это абсолютно. Калі гэты дзед прыходзіў, ён пешкі ішоў праз лес там у нашу вёску, это нейкі ўвогуле унікальны чалавек быў, потому что это яшчэ, ну, паганец нейкі фактычна. Як ён адносіўся да этой ракі? Он маліўся на эту раку. Да, і да раслін также адносіны былі, і да дрэваў такія адносіны былі. Ці, скажем, вот ён прыносіў Зусім нейкі другія. яблык са свайго саду. Это ж не просто на табе, хлопча, яблык. Ён про гэты яблык цэлую там аповесць складаў. Як ён это ж, я па сённяшні дзень памятаю, разумееш, это. І мы чакалі это ад дзеда, вот калі ўжо Кузьма прыйдзе. Уражанне вясковай вуліцы не засталося. Это, ну, нейкая лясная дарога. І раптам нейкія хаты там. Чаго там тая хата тут? Это просто в этих кшаках тут толькі нейкаму лесавіку вадзіцца, а тут уже нейкі вобраз з'явіўся, дарэчы. Малюеш, а пасля ўсё амаль знішч крэсліш, то есть несапраўднасць і так існага. Вось мы в очавідкі бачым долю нацыі, прынамсі на гэтым адрэзку гісторыі. Можа быць, это, як кажуць, Богам запланаваная акцыя. Людзям, якія адракліся ад свайго, людзям, якія забылі Бога, людзям, якія не спавядаюць свае нацыянальныя каштоўнасці. Можа быць, усё ж такі гэта кара нам. Вынік духоўнага стану грамадства. Я вот и кажу, вот этот стан и привел. Потому что мы отракаемся от национальных святыняў, мы отракаемся от Сваёй мовы, як дадзенасці боскай. Мы адракліся ад агульначалавечых шмат у чым каштоўнасцяў. А яны вельмі простыя. Не крадзь, не забівай, не хлусі. Паколькі мы не датрымоўваемся элементарных каштоўнасцяў, а сыходзячы з гэтага занядбалі нацыянальнай каштоўнасці, вось і вынік. Гэта кара. Гэта і ёсць кара за прыняцце гэтай нелюдскай улады, антылюдскай улады. Людзі моўчкі прынялі яе. Пад страхам, конечно, былі запалоханы все, але прынялі. Вот это я ж кажу, это абсолютно сюрреалистичная ситуация. Для мастака это чистый сюр. Раптам вот джунгли, и у этих джунглях хата, як она там опынулася, чаму она там, чаму это джунгли тут. И раптам полная щедрость природы, так сказать, сливы. Вось. Але вот дзіўная таксама метафора, плады, якія не патрэбныя. То есть это як часам чалавек, які пладаносіць, нешта робіць, выдае, а это нікому не трэба. Ці вот чалавек гаворыць, звяртаецца да кагось, яго ніхто не слухае. Вось так і Прырода. Вось она дае, а гэтыя плады нельга ўзяць у яе. Але трэба пакаштаваць прадукт. Не рызыкуеш? Не, я. Благословенное Богом идет на корысть, а не на шкоду. Ну, хай Бог ахоўвае цябе, дружа, я не рызыкну. Вот. Замалёўваць нешта такое нават і сэнсу няма, а вот гэты стан намаляваць, які немажліва намаляваць, яго трэба толькі усвядоміць, адчуць і пасля шукаць адэкватную форму выяўлення этому стану, бо намаляваць яго вот на сённяшні час я. Дзік, імгненна вялізны, так, не, дзік. Это жахліва, бач, вот мы уже не на сваю, вот ён уже тут гаспадар. Так. Люди тут уже не гаспадары. Это таксама вобраз у той небяспекі, якую не бачыш, і яна на цябе можа імгненна на спіну скочыць. Это натуральный дзік. Пры тым трэба быць асцярожнымі, таму што сапраўды Яны ж агрэсіўныя. Не дай Бог. Яны жывуць стаями, ці як это? Штатком. И вот, разумеешь, вот это. А он и милициянт. Всю зимой. Здравствуйте. Добрый день. Добрый день. Выключите камеру, на каком основании снимаете. Здесь документы какие-нибудь покажите. Все есть. Только там треба вернуться до документов. А, у тебя тут на месте? Давай. Камеру выключи. Добрый день. День добрый день. Угу. Заповедник уже, не? Да, заповедник. Уже заповедник. Ну, мы ж проезжали там это вот. А, это, так это да. межа заповедника. Да. За конотопом знак стоит, и там уже территория заповедника начинается. Ну, на раке знаков нема. Есть там на реке знак стоит. На Пробачте, берегу. 150 метров шириня, ну на яким берегу його шукати? И он четко стоит, большие знак такие, Да. четко стоит. Ну а як тут з радыяцыяй? Не баіцеся? Да я уже 19-й год работаю. Ну, со здоровьем нема, нормально все. Домой после смены приходите, моетесь, обувь, Да-да-да, всё все это. снимаем, все отдельно, домой не Ну, заношу, ясно. все в веранде снимаю. Руки мыть обязательно, обязательно, потому что в основном все через пищу попадает. Ну, ясно. Я, например, практически ничего не ем Старовлянского района, ничего не сажу, у меня радиация нулевая. Ну, в Мозыре тоже можно Наровлянское купить, даже и Ну да, Ну, да, и, да. да, и в Минске наверняка. Да. Минска это 100%, оно если и доходит, так дело в том, что там Под Пинском квота сильнейшая. Под Пинском есть гробовые тоже в деревне платят, а чернику с тех деревень расползается по всей Белоруссии. Вот черничные Черника. места. Ну, Так вот я жил там же, в Гродненской области, тоже там же ракетные части стояли. Отец у меня, например, получал гробовые еще до взрыва радиации. Вот так вот. Ну, у вас как со стажем? Слушай, год за два, год за полтора? Нет, убрали уже давным-давно это. У Один нас к убрали, одному? у нас убрали все, и пайки. Вот мы здесь ездим, нам раньше оплачивалось, Мгм. теперь ни копеечки. То есть мы Ну, ездим да. чисто на своем патриотизме. Да. А есть места здесь. А не хочешь убирать? Есть места такие, что людям не то что находиться, даже проезжать нельзя. О, По 3 рентгена минимум и выше. Ай-яй-яй. Представляете, что это? Як это? И мы туда ездим, мы там работаем. Там тут патрули идут. И отправили бумагу на Совет Ну, ломачи. Министров, нам прислали, на русском языке написали, что работники милиции являются лицами рядового и начальствующего состава. А платят, ну это я на своем немножко коверкаю, Да. а платят только гражданам Республики Беларусь. То есть, если вы- гражданский человек, вы не получи граждане, пайки, получается. а мы получаемся не граждане. Нет, так это Ну, отправили абсурд бумагу и некий сказали, полнейший, что блин. вам должно оплачивать Министерство внутренних дел. Ну ясно, со своих ресурсов, так Да, со сказать. своих ресурсов. Так откуда у министерства Завал, ресурсы? это, конечно, абсурд полнейший. Заросло. Так. За установку. О, Женя. 27 О! КПСС. И укрепление оборонного потенциала нашей Родины. Это стенд некий висел. А что это за? А, так это клуб по всем видать. Вон, баян, баян. Вон же, погляди, это клуб. Вот сцена была, так слухай, для такой вёскі солидный клуб, я тебе скажу. Это вельмі пристойно. Ну, я вам скажу, мне тяжко ходить по этому. Нешта так прыгнятае так меня все это. Можа, гэта вельмі песімістычна мяне. Ну что с этой землей будет далее? Ну ничего не будет. При нас ничего не будет, при наших детях ничего не будет, и внуках не будет. Вот. Стагоддзі патрэба, понимаете, адродилась, отжила. Стагоддзі патрэба. Это ж все, это мертвое, это конченая земля. Вот гэты регион, где мы побачим, то, что мы побачим, это конченое. Все. Я сапраўды не хочу нават чуць такого. Натура моя адспрэчвае вот это. Спрэчу, але куды дзенешся ад таго, што мы бачылі? Куды ты дзенешся? Значит, ты еще не усведомляешь, что мы бачылі і што Ну, здарылася таксама. ведаеш, Калі розум, усведоміш, што это все. розум яшчэ не адмаўляе, разумееш, што, што тут не ўсведамляць? Усё усведамляе. Все кончено с этой землей. Я не кажу заўсёды, на стагоддзі, можа, там, 3 стагоддзя, 4 стагоддзя. Для нас с этой землей все кончено. Ну, тут, в принципе, сапраўды апакаліптычнае такое відовішча, сапраўды нейкі апакаліпсіс такога мясцовага маштаба. Іншая справа, што это апакаліпсіс не вызваў ніякага катарсісу. Людзі прызвычаіліся. Вот Вось грамадства не усведамляе таксама. гэта Таксама гэтай верагодна. трагедыі, моц, размах гэтай трагедыі людзьмі не усведамляецца. Господи, Господи, душу сопочилых слугов Твоих, батьков наших, и всех родных наших, и всех от Чернобыльской радиации померлых тут и покутующих, и выбачим все грехи их, сведомые и несведомые, прими на себя в царство вечное славы Твоей, без конца счастья и радости неумолвные на веки веков. Аминь.